Гэта, мабыць, для кагосьці будзе шокам, але кароль Артур не англічанін і не сапраўдны чалавек. Хоць гэты галоўны нацыянальны кароль Англіі, нібыта, яго прыдумалі ўвогуле валійцы, якія бароліся супраць англічанаў, а зрабілі такім, якім мы яго ведаем, французы. Ён упершыню згадваецца ў валійскіх тэкстах, і ён там так брава бароніць валійцаў ад англічанаў. Усе гэтыя рэчы пра рыцараў круглага стала, сам гэты круглы стол, святы грааль і іншыя рэчы, якія асацыююцца з каролем Артурам, гэта прыдумалі французы па 11-12 стагоддзях. І больш за тое, калі людзі з сярэднявечча пра яго пісалі, яны пісалі пра далёкае мінулае свае. Больш за тое, гэта мая асабістая думка, што падставы ўсіх гэтых рыцараў круглага стала, калі вы паглядзіце там на песень Раланда, пра гісторыі пра Карла Вялікага, бо гэта ў Карла Вялікага ў гэтых больш ранніх французскіх крыніцах там 9 стагоддзя былі 12 гэтых пэраў Францыі. Толькі ў 14 стагоддзі кароль Артур павяртаецца, так скажам, дамоў, і не ў Уэльс, а ў Англію. І там такі чалавек па прозвішчы Мэлары, ён збірае акурат усе гэтыя французскія тэксты, трошкі іх адаптуе і збівае вось у адзін гэты канон караля Артура, які мы ведаем зараз. І фактычна гэтая легенда нікому не належыць, бо яна так лёгка распаўсюджвалася па розных частках Еўропы, там нават у нейкіх саборах у Італіі 12 стагоддзя ёсць спасылкі на караля Артура. Яна вельмі міжнародная, бо само грамадства сярэднявечча, гэтыя вышэйшыя класы, яны былі такімі вельмі інтэрнацыянальнымі, і іхнія погляды былі вельмі універсальнымі. То бок гэта і чалавеку ў Францыі, і чалавеку ў Італіі казала пра тое ж самае, пра гэтыя рыцарскія якасці, якія яны хацелі прадэманстраваць гэтай гісторыяй.